Прывітанне. Гэта моя першая публікацыя на беларускай мове. Ёсць некалькі прычын, з якіх гэты праект важны для мяне. Перш за ўсё, як пісьменніку, мне хочацца, каб мои тэксты былі перакладзеныя на іншыя мовы. Вядома, на мову краіны, у якой я нарадзіўся і пражыў шмат гадоў. Па-другое, я заўсёды лічыў і лічу сябе беларускім пісьменнікам у той жа ступені, як і рускім. Менавіта рускім, а не расійскім. Тым, хто піша на рускай мове. Тое, што лічыцца сучаснай расійскай літаратурай, у ім занадта многа камерцыі, гламура і іншага лайна, з якім я не хачу ніякіх асацыяцый. Я хачу прысутнічаць у беларускай літаратуры, і таму хачу, каб мои тэксты былі перакладзеныя на беларускую мову. Па-трэцяе, я лічу, што не павінна быць ніякай апазіцыі паміж тымі, хто піша на рускай і беларускай мовах. Мы ўсе частка адзінага літаратурнага працэсу. І я спадзяюся, што гэты праект будзе доказам таго. У зборнік увайшлі апавяданні, напісаныя на працягу 10 гадоў. Амаль ува ўсіх іх дзеянне адбываецца ў Беларусі. Ці то яшчэ савецкае, як у Бергмане, або 1987, ці то ўжо сучаснай, як у радзіме, або апавяданні «Сустрэча», якое было напісанае спецыяльна для гэтага зборніка. А напрыканцы я хацеў бы падзякаваць часопісу 34 «Магнет», дзякуючы якому гэты праект быў рэалізаваны.